Пах дыму і адкрыты агонь. Па сцэнарыі на першым паверсе будынка загарэлася тэхніка. Аўтаматычна спрацавала сістэма апавяшчэння і да месца здарэння накіраваны пажарныя разлікі. Параллельно работники гандлёвага центра эвакуировали наведвальников. Действия наших сотрудников прошли четко. Согласно расчетному времени были эвакуированы все посетители из торгового центра. Также пожарный расчет прибыл вовремя. Прошла эвакуация. Были обнаружены пострадавшие. Выратавальнікі дазналіся пра магчымых пацярпелых і прыступілі да баявога разгортвання. 4 чалавекі эвакуіраваны і перададзены хуткай меддапамозе. Згодна новаму паведамленню, на даху застаўся без прытомнасці работнік арганізацыі з пераломам. Яго выратавалі альпіністы. Мы постоянно совершенствуем свои навыки, тренируемся, учим молодежь. В практике случаи бывают. Именно спасение людей с высотных зданий, сооружений, с деревьев, много всего, со столбов. Усяго ў вучэннях задзейнічалі 14 адзінак тэхнікі і 45 чалавек асабістага складу розных падраздзяленняў. Задачи справились, все пострадавшие своевременно найдены, переданы работникам скорой медицинской помощи. Такие учения проводятся согласно плану графика боевой подготовки на 2026 год ежемесячно. Асноўная задача вучэнняў – адпрацоўка навыкаў і зладжанасці работы падраздзяленняў. Яны дапамагаюць адтачыць механізм выратавання ва ўмовах максімальна набліжаных да рэальных. Наступным адпрацуюць прамысловы аб'ект.